Зараз знайду нейкае ціхае мястэчка, тому што сёння ў Киеве бегаю шмат, тому што шмат справаў на вечар. Самі разумееце, сёння такой шалёны дзень. Ёсць пэўныя пытанні, ёсць пэўныя праблемкі, але ўсё вырашаецца час ад часу, таму я спадзяюся, што сёння ў нас усё пройдзе роўна. Пакуль не бачу вас у чаце, маякніце, калі ласка, як гук, ці ёсць ён увогуле. Камера, бачу, працуе. Нават сёння захапіла з сабой палку селфі, так што будзем з вами на нейкім расстаянні размаўляць, таму што дагэтуль я яе чамусьці забывала дома, і мне прыходзілася з рукі здымаць усе відэа, якія вы бачыце на маім канале. А гэта, шчыра кажу, вельмі зручна. Зараз хвілінку я вас зафіксірую, каб вы мяне... Зараз трошки пагуляем по Киеву, а 3 гадзіне сёння мы сустракаемся з нашими польскімі, можна сказаць, калегамі, сябрамі. З маёй каманды будзе Аленачка Давыдова, там яшчэ пару людзей, мне вядома, далучыцца да стрыму. Я прапанавала сваю пляцоўку для гэтага пакуль, таму што мы будзем стартаваць праз Streamlab, і я не ўпэўнена, што я выведу на канал Народная Грамада прамую трансляцыю, таму я не стану рызыкаваць. Мы атэстым яе на маім канале. У мяне на канале можна рабіць усё. Таму спачатку мы стартуем на маім канале, а ўжо потым, калі у нас усё будзе добра, на канале Народная Грамада мы сустрэнемся з нашымі літоўскімі сябрамі, якія таксама распавядуць, што адбываецца ў Літве, якім чынам яны падтрымліваюць. Брат, суднічы інтэрнэт, напэўна, я трапіла ў зону, дзе нельга стрыміць. Не ведаю, што тут адбылося. Перазапускалі трансляцыю, таму што нешта блокнула. Зараз я перахожу дарогу, там будзе трошки цішэй. Літаральна паўгадзінкі я з вами размаўляю, таму што шмат падзеяў сёння. Зараз распавяду, што вядома на гэты час, як праходзіць судзілішча, што казалі нашыя хлопцы, як яны выглядаюць, таму што ёсць некалькі імгненняў, калі мы побачылі іх нарэшце. Я прыватна Мікалая Статкевіча упершыню за астатні год побачыла, і распавяду таксама, чым важліва гэта судзілішча, што яно для нас адзначае, і ўвогуле, як яно з'явілася. Нагадаем падзеі тых часоў, як і Мікалай Статкевіч, і Сергей Ціханаўскі трапілі за краты. Таксама сёння побач з імі на лаве мы бачылі Ігора Лосіка, Зміцера Попова і Артёма Сакава. Таму сёння гэтыя людзі знаходзяцца нават не ў зале суду, і палічыў галоўнакамандавач партыі «Я бацька», што гэта небяспечная сітуацыя, і было прынята рашэнне, што іх будуць судзіць у СІЗА у Гомелі, куды іх этапіравалі з турам. Таму першым сёння выйшоў Мікалай Статкевіч, што для нас сімвалічна было, таму што ён адчыніў судебнае вось гэтае судзілішча, судовае судзілішча гаслам «Жыве Беларусь». Вось, я не ўпэўнена, што яму прабачыць такой дэмарш, але судзячы за ўсё, Мікалай Статкевіч, потому як мы бачылі, як ён выглядае, гэта ўсё той жа мужній, моцны палітык, якой не дае себе абражаць. Я бачыла яго такім, як год таму. Я нагадаю, хто сачыць больш-менш за маім каналам, я была, напэўна, не астатняя, а з таго году астатняя, хто размаўляў з Мікалаем Статкевічам, як з вами, праз камеру. Я брала ў яго не інтэрв'ю, гэта быў запіс. Я вельмі добра памятаю, напэўна, не распавядала гэтую гісторыю. Ён напісаў мне ў адзін з месенджераў вядомых, што ён бы хацеў пакінуць для беларусаў паведамленні, і ўжо ў той час, у траўні месяцы, ён разумеў, што у любую хвіліну яго могуць затрымаць. І мы літаральна за паўгадзіны запісалі з ім 3 звароты да беларусаў, якія зараз знаходзяцца на канале Народная Грамада, дзе Мікалай Статкевіч заклікаў бароцца, дзе Мікалай Статкевіч заклікаў беларусаў не быць трусамі і не баяцца. Сёння мы ўвесь дзень посцім яго цытаты. У нас іх за тыя гады ж працы нашыя назбіралася вельмі шмат.
Сьогодні яны будуць разгорнуты таксама на Майдане Незалежнасці в Украіне, в Киеве, дзе я нахожусь. Таксама гэта зробяць мае польскія сябры і літоўскія сябры. Ну і такім чынам мы распаўсюджваем інфармацыю. Сергей Ціхановскі заходзіў трэцім, калі я не памыляюся. Так, быў ужо на той час. Чацвёрты ён заходзіў. Быў, таму што Вова Цыганович сидзеў, Миколай Статкевич быў і Зміцер Попов быў. Зміцера Попова паблыталі з Артёмом Сакавым, але, шчыра кажу, яны все так схудалі, што Артём, што Зміцер, што іх пазнаць, амаль немагчыма было. Таму такая блытаніна, гэта хутчэй тэхнічная памылка, чым абвінавачванне ў тым, што іх твары не ведаюць. Сергей сказаў, што на яго белую цішотку быў апрануты чырвоны швэдэр, і яго прымусілі яго зняць, паколькі каляр яго вопраткі сімвалізуюць нейкую сімволіку, якая нібыта забаронена ў Беларусі. Сергей выканаў гэта патрабаванне, я так разумею, яго не заставалася асаблівы выбару там. Усё заўсёды фашысцкая краіна, і калі нам кажуць, што Бэча-Басцяк павінен быць экстрэмісцкім вызнаны, мы дзесьці так сабе ў галаве згадваем, што дзейсна быў адзін выпадак, калі фашыст прымаў прысягу пад гэтым сцягам. Але мы яму гэта прабачаем, і можна з-за гэтага БЧБ не забараняць. Але фашыстам фашыста вызнаць. Вось. Хлопцы таксама падчас судовага паседжання знаходзіліся ў кайданках. Было вакол вельмі шмат трутняў, чарнашмотачнікаў. Іх ахараняла велічэзная колькасць людзей. І нашы актывісты, якія знаходзяцца зараз у Гомелі, каля СІЗА, кажуць, што прыехала 4 буса губазіка ахараняць усё гэта. І таксама там прысутнічаюць велічэзнай колькасці ціхары. Грамадскіх вельмі мала, але тут зразумела, таму што сёння літаральна адной з фрылансераў Белсату да яе прыйшлі, яе не затрымалі, але папярэдзілі, што з'яўляцца каля будынку СІЗА ёй забаронена. І яна вымушана была таксама, паколькі за ёй палююць зараз, яна таксама вымушана была застацца дома і не прыдзяляць гэтай тэме той увагі, якую бы яна хацела. Таксама Сергей Ціхановскі сёння пасмяяўся наконт таго, што закрытае паседжанне, зачыненае паседжанне, а зачыненае яно, гэта сюр, таму што былі туды, там знаходзіліся ў будынку СІЗА журналжысты БТшныя, то бок, зразумела, што гэта ўсё прапагандоны, якія літаральна пару відэа скінулі ў сацыяльныя сеткі, ўсё рэшта яны, мабыць, прыхаваюць, таму што ўсе мы ведаем, што гэта абсалютна сфабрыкаваная справа. Миколая Статкевіча вераломна выцягнулі з прыватнага аўто. Перад гэтым пані Марыне заблакавалі машыну, выцягнулі ў яе ключы, і яны не змаглі ад'ехаць. Миколая Статкевіча выцягнулі з машыны, а ў Сергея Ціхановскага, я сёння трошкі пратроліла ў сваім пасце ў Тэлеграм, што Сергей проста не пагадзіўся на паслугі шлёндры, за што быў пакараны. Я нагадаю, што нашым хлопцам свеціць зараз да 15 год за кратамі. Сергею Ціхановскаму там максімальна шыюць. Калі я не памыляюся, могу памыляцца, 3 або 4 артыкула ў яго адначасова будуць разглядацца. Таксама Владзімир Цыганович, у яго цяжкія артыкулы, і пан Миколай Статкевич. Усім ім шыюць арганізацыю масавых беспарадкаў. Гэты артыкул перагляджае да 15 год зняволення. То бок, гэтая група лідараў беларускай апазіцыі, напэўна, для нас самая цяжкая, таму што яны былі першыя схопленыя, яны былі першыя выбітыя з апазіцыйнага руху, што сведчыць пра тое, што галоўнакамандавіч спужаўся і паспрабаваў нас абязглавіць, але ён не ўлічыў таго, што мы з камандай Миколая Статкевіча, з аб'яднанай камандай краіны для жыцця, кожны з нас з'яўляецца ўжо асабістасцю, і мы не шукалі сабе пастара, мы проста акумулявалі свае сілы, свае сродкі, свае магчымасці вакол чалавека, якой
скажем так, прапанаваў нейкія рэчы вельмі здравыя, таму што ён Мікалай Статкевіч вельмі дасведчаны чалавек, ён навуковец, ён вайсковы чалавек. І усе гэта тактыка-стратэгічныя пытанні ён звычайна прапанаваў нам ужо у такім максімум распрацованым выглядзе, каб нам заставалася трошкі абмеркаваць і вырашыць, ці дзейсна мы пойдзем па гэтай стратэгіі. Я нагадаю, што стратэгія кандыдата ў пратэсту належала камандзе Мікалая Статкевіча, партыі «Народная грамада», і да яе далучыўся таксама Сергей Ціхановскі, якой планаваў быць адным з тых, хто будзе чыніць супраціў злачыннаму рэжыму. На сённяшні дзень гэта амаль вызнаны міжнародны тэрарыст. На падставе гэтага сёння мы атрымалі інфармацыю, што 4-й пакет санкцый быў прыняты, ён кранаецца тютюнавых вырабаў, ён нафтапрадуктаў кранаецца, тэхналогій. І яшчэ дзве пазіцыі не скажу зараз, трэба разгорнутую інфармацыю пачытаць. Часу, шчыра кажу, вельмі мала, таму што мы сачым за судзілішчам, і усе матэрыялы, якія я знаходжу ў сетках, я адразу надаю на свой канал. А ў мяне няма манетызацыі, я спадзяюся, ніхто мяне не застрайкуюць за распальванне варожасці супраць гэтага гаўнакамандавача. Таму, калі ласка, заходзіце на канал, не забывайце пакідаць падабайкі, пакідаць каментары, таму што, яшчэ раз скажу, гэтая справа рэзанансная роўна тым, што гэтыя хлопцы былі затрыманыя адні з першых, то бок такім чынам спрабавалі апазіцыю выбіць з пратэснага руху, з акцыі салідарнасці, але намі было прынята рашэнне, што мы будзем дапамагаць любым дэм-сілам. Мабыць, калі-небудзь распавяду нават каму мы вымушаны былі бы дапамагаць, таму што у нас выбар быў вельмі абмежаваны, і тут стаяла пытанне, або ты за Беларусь аб'ядноўваешся з усіма, або ты там нейкі прынцыповы, і ў цябе няма жадання далучацца ні да каго, і проста ты без Беларусі. Таму я тысячны раз нагадваю тым, хто зараз называе сабе лідарамі апазіцыямі, я іх такімі не лічу. Для нас галоўнае Беларусь. Кім бы вы ні называліся, калі вы здрадзіце маёй краіне, вы становіцеся аўтаматычна для мяне ворагам. Вось, такіх ворагаў уже некалькі, і мы вымушаны таксама абараняць нашу краіну і супраць вас. Таму рабіце вынікі і неяк, мабыць, свае палітычныя погляды зменьвайце, як флюгеры. Таму што Беларусь у нас адзіная, калі не будзе Беларусі, фактычна не будзе вас, у вас не будзе краіны, якую вы можаце, умоўна кажучы, ачольваць і быць галавой гэтай дзяржавы. Таму неяк бачней думайце, там серая маса, яна ж не проста так знаходзіцца ў галаве. Нейкія, я не ведаю, пачытайце кніжкі, лагічныя ланцугі будуйце, што да чаго, як, не ведаю. Вось, таму на зараз судовае паседжанне поўнасцю зачыненае, нам не паступае інфармацыя, мы чакаем яе на рэсурсах. Адзінае, што хацела бы дадаць, сёння адна з журнашавак, я бы сказала так, это не журналістка абсалютна, я нават не запамятала яе прозвішча, таму што яны там як белкі мяняюцца, ведаеце, калесо там круціць пастаянна патрэбна, дык яны адну шаўку кінулі, яна пакруціла, другую шаўку кінулі. Зараз нейкая новая шаўка з'явілася. І калі вы звернеце увагу на тое, што яна піша наконт нашых палітычных зняволеных, яна абразіла вельмі моцна пані Марыну Адамовіч, на маім канале ёсць пасыланне, яна ёсць у чорнай кнігі Беларусі, так што я раю вам зайсці, пакінуць каментары таксама там і такім чынам адзначыць сваё незадаваленне. Смешная сёння навіна прыйшла, нам смешная, таму што не мукавозчык, Марзалюк і Пазаронак выступілі з петыцыяй не вызнаваць БЧБ экстрэмісцкім. І матывавалі яны гэта тым, што народ просіць ўсё ж такі пакінуць гэты сімвал і не чапляць яго. Я так разумею, што дупа добра падгарае, і яны разумеюць, што вось той наступны трыгер, якой можа быць, гэта забарона БЧБ сцяга, нашага гістарычнага сцяга, якой безумоўна павернецца ўжо нашым сімвалам перамогі ў новую Беларусь. Так што абгадзіліся пацаны. Што я магу сказаць?
побаяліся народнага гневу, таму што разумеюць, што прыляціць і вельмі добра. Я нагадаю, хто не ў курсе, мы тут больш-менш сачым за рознымі гісторыямі. Не так давно была смешная сітуацыя ў менскім метро, дзе пазаронак літаральна хаваўся. Дзяўчыну ўключылі Леўченка, напэўна. Я магу памыляць у метро, каб яго толькі ніхто не бачыў, гэтыя кадры здымалі, яго пратролілі вельмі моцна ў сетках, так што не бойцеся быць шчырымі, не бойцеся казаць тое, што вы думаеце. Напэўна, тут у Украіне толькі я адчула, што насамрэч, калі ты акумулюеш свае думкі ў паветра, шмат рэчаў для цябе відавочнымі стаюць. І вось гэты страх у сябе, што ты кагосьці можаш абразіць, што, мабыць, ты памыляешся. Нас вучылі быць стадам з самай школы. Я памятаю сваю школу вельмі добра. Яшчэ пачатковая школа, я шчыра дзякую маёй настаўніцы, яна была цудоўная, Анна Трофімаўна. Рэшта, што я сутыкалася з настаўнікамі ўжо ў старшай школе, гэта проста. Там адзініца адэкватных, рэшта гэта проста трэшак, якой проста здзекаюся над дзецьмі, і ў гэтым пытанні школа для мяне гэта нешта такое, куды не патрэбна дзяцей сваіх аддаваць увогуле. І зараз вось пачаліся чарговыя беларускія зборы. Каб вы разумелі, сябры, мой дзіцё находзіць ва ўкраінскую школу. Мы за ўвесь год аплацілі адзін падручнік, якой трэба было дакупіць, усё рэшта нам далі ў школе, і больш ніякіх пабораў. Там, здаецца, 25 гривень мы заплацілі яшчэ, каб прыбралі кабінет, памылі вокна, нешта такое. То бок, я ўвогуле не адчула на сабе нейкія паборы, нейкія такія трэшавыя сітуацыі. Не знаю, як у іншых, не ведаю, але вось наша гісторыя такая, мне па кішэні школа ўвогуле майго дзіцёнка не б'е. Адзінае, што таксама хацела бы падкрэсліць, чым украінскія школы адрозніваюцца ад беларускіх. У беларускіх школах дзеці забавязаныя есці за тыя кошты, якія школа цягне з бацькоў. То бок гэта абавязковая працэдура з'яўляецца. І гэта адзін з тых элементаў, супраць якіх мы выходзілі. Таму што гэта здзека над дзецьмі, калі дзіцёнак твой не хоча есці вось гэтае гаўно, якое яму на стол ставіць, а ежа там не лепшай якасці, таму што той же сніданак, напрыклад, ён каштуе там $0,50. То бок, на што на $0,50 можа дзіцёнак там смачнага паесці? Нічога літаральна. Вось, абеды таксама нейкая фігня. Карацей кажучы, дзеці не з задавальненнем едзяць. Мабыць, некаторыя бацькі з Беларусі са мной не пагадзяцца, але, шчыра кажу, мае дзеці не хацелі есці ў школе. Я была адна з тых, хто адмовіўся гадаваць іх у школе, я давала ім сабойкі. А ва ўкраіне у нас іншая гісторыя. Калі я спытала, якім чынам дзеткі едзяць, бацькі самі даюць ім грошы, яны купляюць сабе ўсё, што хочуць. Ёсць сталовая, яны там могуць набыць сабе ежу, якую яны будуць есць, або можна даваць сабойкі. Я была здзівована наконт сабойк, таму што ў Беларусі прыбіць гэтую тэму было амаль немагчыма, таму што цябе звінавачылі пастаянна ў тым, што ты, калі ў дзіцёнку будзе, не дай божа, якая-небудзь дыарэя, ты як бацька вінаваты, а будзеш школу звінавачыць, што школа атравіла свайго дзіцёнка. Дык вось, калі я сутыкнулася з гэтай сітуацыяй ва ўкраіне і сказала, што мае дзеці, яны ў сталовай не едзяць, напрыклад, яны едзяць маю ежу, яны яе любяць. Мне сказалі, няма праблем, вы ж сваё дзіцё травіць не будзеце. Я кажу, відавочна, што не. І мы гэтае пытанне вырашылі. У мяне дзіцёнак хітрый, ён прашараны, прадуманы, ён браў і сабойку, і грошы на ежу. То бок, у нас тут двойной фінт. Ведаючы свайго малодшага сына, я не здзівована. Таму вось за гэта мы выходзім. Вось за гэтую светлую будучыню, спакойную будучыню для дзяцей, дзе іх не будуць гнабіць, дзе іх не будуць хейціць, дзе іх не будуць забіваць. Выходзілі хлопцы, якіх зараз судзяць. Мікалай Статкевіч марыў пабачыць вольную, незалежную Беларусь, развітую краіну. Ён і зараз верыць у нас. Я выйшла ў гэты стрым сказаць вам, сябры мае беларусы, не смейце апускаць рукі. Учора, калі я задалася пытаннем зладзіць акцыю, я пабачыла нейкі песімізм у гэтым пытанні. Паглядзіце сёння кадры, вось тыя некалькі секунд наших хлопцаў, якія трымаюцца там за кратамі. Хлопцаў, якія не здаліся за год зняволення. Мы з вами можам рабіць шмат. Ёсць уже вынікі нашай працы.
Давайте наберемся терпения. Украинцы воюют 8-й год. Яны не здаюцца. Я не чула ад іх скулёжа, што яны стаміліся. Да, гэта цяжка, гэта складана. У нас з вами вайна трывае год. Мы павінны набрацца сіл, моцы, цярпення і чыніць супраціў. Кожны як можа. Акцыямі, пастамі, грашыма, падтрымкай. До рэчы, у мяне сёння з'явіўся ролик на канале Ігора Валяева. Не паленіцеся, зайдзіце, зрабіце рэпост у свае сацыяльныя сеткі. Гэта не займае шмат часу, але гэта вельмі якасна, тому што мы бачым потым вось гэты інфармацыйны выбух, якой прыцягвае ўвагу сусветнай супольнасці і нас чуюць. Уявіце сабе, што хтосьці з нас здаўся і проста апусціў рукі і нічога не робіць. Калі гэта адзін чалавек, мабыць, вы гэтага не памеціце. Калі гэта некалькі чалавек, гэта ўжо будзе адчувацца, таму што я гэта адчула, калі маю каманду татальна пачалі садзіць. Гэта было ў чэрвені, ліпні месяцы таго году. І мне фізічна было вельмі складана працаваць на рэсурсах народнай грамады, таму што, напрыклад, Вераніка, яна займаецца пастамі, яна вельмі цудоўна піша. Сергей Спарыш у той час яшчэ быў на волі, ён таксама цудоўныя тэксты пісаў. І калі гэта ўсё ўпала на мае плечы, я адчула, што нават калі выбіваюць двух сябраў, ты вельмі моцна прасядаеш інфармацыйна. А цяпер уявіце, што дыяспары апусцілі рукі і нічога не робяць. Гэта будзе катастрофа для Беларусі. Таму дыяспары гэта мы з вами. Дыяспары гэта народ Беларусі. Гэта ўсе тыя людзі, якія знаходзяцца і ў Беларусі, і за мяжой. Таму, калі ласка, кожны як можа ад сябе. Знаходзьце час, знаходзьце сілы. Ігор Валяев сёння запісаў ролик, ён ляцеў на працу, у яго літаральна было 15 хвілін. Вось 3 хвіліны свайго часу ён прыдзяліў ролику. Я зараз таксама бегаю па справах, у мяне вельмі абмежаваны час, у мяне яшчэ ідуць галасаванні, але я звяртаюсь да вас, калі ласка, рабіце ўсё магчымае, каб мы маглі хутчэй вызваліць гэтых прыгожых маладых людзей з-за кратаў. Сёння іх увелі ў пойданках. Сёння проста настолькі відавочна стала, як яны баяцца публічнасці. Я не пра нашых хлопцаў. Нашыя хлопцы, наадварот, зрабілі ўсё максімальна, каб мы іх пачулі. Тыя курвы, якія іх зараз палююць, яны нас баяцца. Таму рухаемся ўперад, абавязкова. І я нагадваю, што о 3 гадзіне на маім канале будзе стрым, прысвечаны падтрымке беларускага народу. Мы будзем гучна замаўляць пра тое, што мы чакаем, калі вызваліць нашых палітвязняў. На насу 5-й пакет санкцый, таму трымаем строй і не здаемся. Калі у вас не хапае натхнення, заходзім на мой канал, глядзім на мяне і натхняемся. Все, сябры, я пабегла далей. Паўгадзінкі мне падрыхтавацца да вялікага стрыма з краінай. Я вас люблю, шчыры дзякуй, трымайцеся. І, канешне, жыве Беларусь, слава Украіне, алга Казахстан і Путін.